Ружы, маргарыткі, прымулы. Кветкавая палітра ўражвае. І заквітнела ўся гэта прыгажосць напярэдадні Новага года. Прачынаюцца і дрэвы. Пакуль карыстальнікі сацыяльных сетак дзяліліся ўражаннямі наконт першацветаў, метэаролагі адзначаюць рэкорды. У Пінску і Брэсце 25 снежня без малога 10 градусаў цяпла. Декабрь оказался на 4 градуса теплее обычного. И он на 2 градуса теплее, чем декабрь прошлого года. Поэтому и такой декабрь бывает раз в 15 лет. Были температуры до 11, до 9 градусов тепла. И устойчивого снежного покрова не было. Нягледзячы на спрыяльныя умовы для размнажэння вірусаў і бактэрый, эпідэміялагічная сітуацыя ў рэгіёне пакуль спакойная. Рост колькасці захворванняў чакаюць не раней конца студзеня. На сегодняшний день у нас уровни заболеваемости почти в 2 раза ниже тех уровней, когда мы можем говорить, что у нас начинается эпидемический подъем заболеваемости. И по результатам вирусологического мониторинга за циркуляцией вирусов у нас на сегодняшний день выявляются по лабораторным исследованиям негриппозные респираторные вирусы. Меркаванне наконт таго, якой павінна быць зіма, у кожнага свае. Я очень не люблю зиму и холод. Мне, например, нравится. Когда сугробы были выше забора, и это давно было. Ну, хотелось бы, наверное, настоящей зимы. Горки, санки, снег, да, у нас, ну, немножко скучновато, будем говорить. Настроение как весеннее, вот, как будто, ну, как сказать, ранняя весна. Снега очень не хватает. А вось сіноптыкі кажуць, хутка прыйдзецца ўсё ж дастаць зімовыя рэчы з шафы. Рухацца ўніз слупок тэрмометра пачне ўжо з панядзелка, да -8 уначы. У сераду 10 студзеня да -5 прагназуецца ўжо днём. Таксама абяцаюць і доўгачаканы снег. Ці надоўга ўвойдзе зіма ў свае правы, адназначнага адказу няма. Доўгатэрміновых прагнозаў беларускія сіноптыкі пакуль не даюць. Евгения Мороз, Юрий Блинда, Александр Воронин, телерадиокомпания «Брест».